Дорогие пилигримы, трываем у таким молитовным настроі. Цяпер час на духовны пасілак, на нашу канферэнцыю, апошнюю падчас сёлетняй пілігрымкі. Няхай Дух Святы прыйдзе ў нашыя сэрцы, няхай распаліць нас агнём любові, асветліць наш розум. Няхай слова, якое мы чуем ад Бога, дапаможа нам узрастаць у веры і ў вернасці. Сапраўды, няхай будзе тым добрым зернем, которое ў свой час, упаўшы на добрую плённую глебу, прынясе стокротны плён у нашым жыцці. Можа, не зараз, не цяпер, але ў свой час, у Божы час. Важным являецца, каб мы адчынілі сэрцы свае вушы і паслухалі. Вера пачынаецца з таго, што мы чуем. І таму няхай Дух Святы дасць нам ласку засяроджанасці, таксама такой духоўнай цішыні, каб мы прынимали гэтае слово, і няхай яно будуе у нас касцёл. З Євангелія паводле святого Матвея. Вы – соль зямлі. Калі ж соль страціць смак, то чым пасоліш яе? Яна ўжо ні на што не прыдасца, хіба што выкінуць яе вон і на патаптанне людзям. Вы – святло свету. Не можа схавацца горад, які стаіць на вяршыні гары, і, запаліўшы светач, не ставяць яго пад пасудзінай, але на свечніку, і свеціць усім, хто ў доме. Няхай святло ваша так свеціць перад людзьмі, каб яны бачылі вашыя добрыя ўчынкі і праслаўлялі Айца вашага, які ў нябёсах. Дорогие браты і сёстры, на працягу гэтых дзён мы паступова адкрываем, што абазначаюць словы Хрыста, которые калісьці пачуў святы Францішак. «Ідзі і адбудуй мой касцёл». У першы дзень мы пачулі Божы заклік. Адкрылі праўду аб тым, што Бог кожнага з нас кліча асабіста, вельмі індывідуальна, глыбока. Гэты заклік «Ідзі, адбудуй мой касцёл» мы хочам прачытаць для сябе. У другі дзень убачылі неабходнасць навяртання сэрца. Першае месца адбудовы касцёла – гэта маё сэрца. Там пачынаецца касцёл, который з'яўляецца святыняй Духа Святога, месцам прабывання Святой Тройцы. Але таксама добра разумеем, што праз грэх, праз няправасць мы руйнуем гэты касцёл. Разважалі мы, што найбольш цяжкімі з'яўляецца грэх ляноты і грэх абыякавасці. Мы таксама гаварылі пра тое, што гэты касцёл адбудаваць аднаму не ўдасца. Касцёл – гэта супольнасць, гэта супольнасці. І калі хочам адбудаваць касцёл, то трэба мець з сабой супрацоўнікаў, людзей. Бог дае нам гэтых людзей. Гэта сем'і нашыя, гэта нашыя асяроддзі, супольнасці, парафіі. І гэта тыя людзі, з якімі мы разам адбудоўваем касцёл. Езус моліцца, каб усе мы былі адно. Бо такім павінен быць касцёл. І тое, што нас сапраўды аб'ядноўвае, гэта ўзаемная любоў. Гэтыя воклічы, якія мы крычым, гэта не пустыя словы. Гэта такая малая катэхеза, которая павінна застацца ў нашым сэрцы, што сапраўды яднае, павінна нас яднаць сапраўдная хрысціянская любоў. Учора мы чулі аб тым, што Христус кліча кожнага з нас да таго, каб адбудоўваць гэты касцёл і быць сведкам місіянера. Езус, калі датыкае нашага сэрца, Ён нас пасылае. Ён кожнаму з нас дае нейкую місію. І важным з'яўляецца, каб кожны з нас знайшоў сваё месца ў касцёле. Каб ніхто не быў толькі такім пасіўным гледачом, удзельнікам, як мы кажам, захажанінам у сваіх прыходах, але сапраўды актыўным удзельнікам, будаўніком касцёла свайго, сваёй парафіі, сваёй супольнасці малітоўнай, а перш за ўсё сваёй сям'і. Сёння Христус паказвае нам яшчэ адзін вельмі важны шлях адбудавання касцёла. Гэта шлях, который вядзе нас да тых нашых штодзённых сітуацый, у якіх мы спатыкаемся з іншымі людзьмі.
Многія людзі ніколі не прачытаюць Евангелле. Многія ніколі не адкрыюць катэхізіс. Але ўсе будуць бачыць нашае жыццё. Менавіта таму святы апостол Павел кажа так: «Вы наш ліст, напісаны ў сэрцах людзей». Гэтае слова таксама прачытаем напрыканцы. Кожны хрысціянін – гэта жывое Евангелле, якое людзі бачаць кожны дзень, якое людзі павінны убачыць кожны дзень. Сённяшні сучасны свет, кожны з нас вельмі патрабуе сведкаў. Сведкаў Хрыста, сведкаў веры. У мінулым стагоддзі людзі часта прымалі веру, таму што яе перадавалі бацькі, грамадства, таму што была такой моцнай традыцыя веры. Сённяшняя сітуацыя зусім змянілася. І сёння той, хто мае дзяцей, выхоўвае малодшае пакаленне, которое ўзрастае і дарастае да ўзросту распазнання, спатыкаецца з тымі самымі выклікамі. Сучасны чалавек, малады чалавек задае сабе пытанні: а чаму я павінен верыць? І ці сапраўды вера змяняе маё жыццё? Ці ёсць сэнс жыць паводле Евангелля? Гледзячы таксама на свет, который жыве зусім іншымі правіламі, прынцыпамі, так як мы казалі, так, як бы Бога не было. На гэтыя пытанні недастаткова адказаць тэорыяй. Тэорыю добра ведаем. Неабходна сведчанне. Канкрэтны прыклад жыцця. Святы папа Павел VI сказаў вельмі вядомыя словы: «Сучасны чалавек больш ахвотна слухае сведкаў, чым настаўнікаў. А калі слухае настаўнікаў, то толькі таму, што яны з'яўляюцца сведкамі». Людзей пераконваюць не словы. Слоў вельмі шмат. Жывем у свеце шматлікай інфармацыі, которая нас залівае. І цяжка распазнаць, дзе праўда, дзе фальш. Хто гаворыць добра, хто падманвае. Але людзей пераконвае жыццё. Жыццё, которое паказвае тыя вартасці, которых чалавек, можа, часамі не ўмее назваць, пра которые не ўмее гаварыць, але которымі жыве. Езус пасылае нас быць святлом. Сёння ў Евангеліі мы пачулі вельмі канкрэтныя словы да кожнага з нас. Вы святло свету. Ты святло свету. Звярніце ўвагу, Езус не кажа, вы павінны быць святлом свету. Езус кажа, вы ўжо святло свету. У хросце мы атрымалі святло. У хросце мы атрымалі святло Хрыста. Яно ёсць у нас. І сёння хочам аднавіць у сабе гэтую свядомасць. Я святло свету, я маю ў сабе Божае святло. Гэта той дар, за который заўсёды трэба быць удзячным Пану Богу, але добра разумеем, гэта заданне для кожнага з нас. Не толькі падтрымліваць гэтае святло ў сабе, але жыць так, каб іншыя гэтае святло ўбачылі. І тады сапраўды буду будаўніком касцёла. Свядома ці несвядома буду сваімі праменьмі жыцця свайго сведчыць аб тым, што Бог жывы, што Бог сапраўды жыве. Не толькі праз нашыя воклічы, але праз стыль нашага жыцця. Гэта прыгожы знак, который кожны з нас, можа, асабліва перажыў, калі быў бацькам чы маці, бацькам хросным чы маці, калі святар запальвае свечку і кажа: «Прыміце святло Хрыста». Нагадвае таксама, што гэтае святло не толькі трэба прыняць, але і падтрымліваць. Падтрымліваць – гэта значыць быць сведкамі, жыць паводле Божага святла і пранесці гэтае святло так, каб увайсці ў вечнае святло. Аб гэтым звярніце ўвагу, мы молімся для нашых блізкіх памерлых, калі гаворым, каб святло вечнае заўсёды ім свяціла. Святло мае сэнс толькі тады, калі яно свеціць. Нема сэнсу запальваць святло, як мы чуем у Евангеліі, і хаваць яго. Таксама няма сэнсу вера, которая не бачная знешне.
которая может десь там глибоко у серці, і ми кажемо, так, я віру, я не одракаюся від Пана Бога. Але знешне яе не відаць. Ці такая вера живая, ці такая вера будуе, ці такая вера заахвочвае да наследавання Христа. Лямпа, схаваная пад посудам, ніколі не выконвае сваёй місіі. Таксама і мы, як хрысціяне, якія, можа, часамі баімся сведчыць пра веру, не выканаем сваю місію. Трэба нам прасіць Божага Духа мудрасці і мужнасці, каб у тых розных сітуацыях, простых, звычайных, штодзённых, празаічных, быць сапраўдным святлом. Святы Францішак прапаведваў сваім жыццём. Пра святого Францішка часта кажуць, што ён сказаў такія словы: «Прапаведуй Евангелля заўсёды, а калі неабходна, выкарыстоўвай словы». Добра ведаем гэтую сітуацыю, калі сапраўды каля Францішка збіраюцца браты, которые бачаць яго стыль жыцця. Яны таксама хочуць наследаваць Езуса Хрыста, ціхага, пакорнага, беднага. І яны разумеюць, што Христос іх пасылае, і пытаюцца Францішка: «Скажы, калі ўжо мы выйдзем з нашага гэтага кляштару і пойдзем прапаведаваць?» І Францішак ім кажа: «Добра, браты, збірайцеся, пойдзем заўтра. Тут вось у бліжэйшы вёску чи ў бліжэйшы горад». Браты апрануліся, так як заўсёды, у гэты вельмі сціплы, скромны габіт, і выйшлі. Пачалі хадзіць, віталіся з людзьмі, жабравалі, прасілі нешта паесці, і вось толькі пад вечар вярнуліся. Адзін з братоў усведаміў сабе: «Я ж нічога не сказаў пра Хрыста, нічога не сказаў пра Евангелле». І, можа, з такой прэтэнсіяй ці з нясмакам кажа: «Браце Францішак, чаму так? Мы ж нічога не казалі пра Хрыста». А Францішак усміхнуўся, паглядзеў яму ў вочы і сказаў: «Мы ўжо прапаведвалі. Мы жыццём сваім паказалі, якім павінен быць сапраўдны хрысціянін. Словы часамі не патрэбныя, але жыццё заўсёды важнае». Незалежна ад таго, ці сапраўды Францішак так зрабіў і вымавіў гэтыя словы, ён добра гэта ведаў і практыкаваў у сваёй духоўнасці. Ведаў, што ў яго часы, ў яго эпоху патрэбны гэты знешні знак. Не чарговы дакумент, мудры, але менавіта канкрэтны знак стылю жыцця, поўнага Евангеллем, вернага Божаму Слову. Ён сведчыў з радасцю, ён прыцягваў іншых менавіта радасцю жыцця. Існуе такое паняцце, як францішканская радасць. І гэтая радасць засяроджваецца на тым, што чалавек жыве паводле Евангелля, але жыве сапраўды з вялікай свабодай. Не таму, што павінен, але таму, што хоча, таму, што любіць Хрыста. Не таму, што яму так казалі ці наказалі, таму, што ён інакш не можа. Канешне, добра ведаем, што гэтае жыццё па-хрысціянску, яно спатыкаецца з незразуменнем, часамі, можа, з адкідваннем, а можа, і з пераследам. І ў гэтым Францішак бачыў вялікую радасць. Калі пераследуюць цябе за Хрыста, то значыць, ты з'яўляешся сапраўдным знакам. Хочам сёння прыгадаць сабе тыя сітуацыі, калі нас адкінулі. З-за таго, што мы жывем, жылі, альбо пробавалі жыць паводле навукі Хрыста. Тады мы былі сапраўднымі. Тады гэты свет сапраўды, можа, камусьці рэзаў вочы. Але гэта добра. Гэта значыць, што сапраўды умею жыць так, як вучыць Езус Христус. Францішак прапаведаваў радасцю, але таксама сваёй пакораю, сміреннем. Ён ведаў, што ад яго шмат не залежыць, але ведаў таксама адно: калі буду жыць паводле Божага Слова, Бог заўсёды са мною. Ён ніколі не падвядзе, ніколі не пакіне, а заўсёды будзе сілай і падтрымкай. Францішак прапаведаваў прастатой сваёй. Простае адзенне, простыя словы, простыя малітвы.
вельмі пакорна і проста. І гэта навука для нас. Не трэба шукаць часамі мудрых вывадаў, довадаў багаслоўскіх. Не трэба шукаць нейкіх надзвычайных знакаў, цудаў. Прастатой свайго жыцця, вернага Богу і Евангелію. Урэшце, святы Францішак прапаведаваў любоўю. У гэтых розных сітуацыях ён паказваў, што любоў павінна займаць апошняе месца. Што менавіта любоў павінна быць адказам на ўсе пытанні. Асабліва тады, калі людзі не ўмеюць адзін аднаго зразумець, калі не ўмеюць адзін аднаго прыняць. Была такая сітуацыя, калі Францішак, вяртаючыся з чарговага свайго падарожжа, ішоў менавіта зімой. Італьянскія зімы, яны адрозніваюцца ад нашых. Але паводле дадзеных было вельмі холадна. Нават такія сасулькі звісалі з яго хабіту, быў дождж, который замярзаў. І вось бачыць кляштар братоў, падыходзіць да дзвярэй, стукаецца ў дзверы. Ніхто не адчыняе, моліцца, далей стукаецца ў дзверы, і вось з-за дзвярэй гучыць голас: «Хто ты такі?» І Францішак адказвае: «Я брат Францішак». Добра ведаем, што у гэтым законе, у гэтай кангрэгацыі на пачатку кожны брат выбіраў, чы быў з іншым іменем. І кожны ведаў, хто такі брат Францішак, што гэта заснавальнік, што гэта ікона святасці. І пасля таго, як гэты манах пачуў, што гэта брат Францішак, кажа: «Адыдзі, у нас тут столькі, нас тут такіх, што ты нам ужо не патрэбны. Няма для цябе месца». Была такая сітуацыя, што нават свае браты не разумелі, адкінулі святога Францішка. І тады Францішак кажа, што гэта была найбольшая радасць. Я пачуўся як Хрыстус, которага калісьці не прынялі, калі ён быў ва ўлонні Марыі. Я пачуўся як Хрыстус, который калісьці быў у Назарэце, і яго свае не прынялі. Я пачуўся як Хрыстус, который быў на крыжы, і свае ім пагарджалі. Ці цярпенне, сітуацыі цяжкасці і перашкодаў з'яўляюцца для мяне таксама крыніцай радасці. Радасці з таго, што тады я найбліжэй Хрыста. Гэтага вучыць нас святы Францішак. Што робіць гэтага чалавека такім шчаслівым? Пыталіся людзі, калі глядзелі на Францішка, на яго смірэнне, прастату, любоў і радасць. Менавіта тады Францішак, не адказваючы нічога, усміхаўся, і все разумелі, што ён паказвае Хрыста. Сёння свет патрабуе менавіта і нас, каб мы былі такімі сведкамі. Наймацнейшая пропаведь – гэта нашае жыццё. Кожны з нас прапаведуе, нават калі нічога не кажа. Бацькі прапаведуюць сваім дзецям, настаўнікі вучням, святары вернікам. Маладыя сваім сябрам. Нашыя словы могуць казаць пра веру, але жыццё можа казаць пра нешта іншае. І тады мы ўжо не сведкі. Таму людзі вельмі хутка заўважаюць супярэчнасць паміж словамі і паводзінамі. Калі чалавек кажа пра любоў, а жыве ў нянавісці, яго не будуць слухаць. Яго словы, можа, і праўдзівыя, правільныя, але яны пустыя, бо не пацверджаныя жыццём. Калі чалавек гаворыць пра Бога, але не мае часу на малітву, на тое, каб Бог быў у яго сэрцы, яго словы губляюць сілу і не з'яўляюцца прапаведваннем. Сведчанне нараджаецца тады, калі жыццё і вера становяцца адным цэлым. Сёння хочам прыгадаць тыя сітуацыі, калі мы не былі добрым прыкладам, калі, можа, словамі сваімі і паводзінамі былі нейкім згаршэннем. Калі не паказалі Хрыста, можа, нейкім чынам адвялі ад Хрыста, ад касцёла тых людзей, которых згоршылі. За гэта хочам перапрасіць Пана Бога і Найсвяцейшую Панну Марыю. І таксама прасіць і маліцца, каб Бог вучыў нас быць сапраўднымі сведкамі,
сапраўднай соллю, якая мае смак, і сапраўдным святлом, якое заўсёды асвятляе. Так як мы казалі ўжо ўчора і кожны дзень, першае месца, сведчанне – гэта нашыя сем'і. Адтуль трэба распачынаць. Часта людзі кажуць, што ну так, я, можа, і паехаў бы на нейкія місіі, каб евангелізаваць іншых людзей, прапаведаваць Хрыста. Бог нам кажа адно – пачні ад сваёй сям'і. Як ты жывеш у сваёй сям'і? Пра гэта падумай. Дзеці вучацца веры не толькі з катэхізіса, яны вучацца, гледзячы на бацькоў сваіх. Калі бацька моліцца, гэта бачаць дзеці. Калі маці жыве верай, дзеці гэта запамінаюць. На ўсё сваё жыццё. Мы не будзем памятаць гэтых шматлікіх казанняў, пропаведзяў, хто б іх не казаў. Але памятаем добра гэты жывы прыклад веры, асабліва сваіх блізкіх, родных, которые нам Бога паказалі. Калі ў сям'і ёсць прабачэнне, любоў і павага, дзеці бачаць жывое Евангелле. І аб гэтым мы молімся, і такі касцёл хочам будаваць. Менавіта таму кожная сям'я называецца хатнім малым касцёлам. Сёння хрысціянін не можа замыкацца толькі ў сценах святыні. Гэта добра мы разумеем і, слухаючы словы Хрыста, который кажа «Ідзіце па ўсім свеце», добра разумеем, што сёння свет маем у сваёй мабільнай прыладзе, у сваім смартфоне, увесь свет. На гэта трэба сёння звярнуць увагу. Якім святлом я з'яўляюся ў соцсетках? Якая моя аватарка? Які мой статус? Якія мае паведамленні? Гэта канкрэтныя сведчанні. Асабліва вы, людзі маладыя, звярніце на гэта ўвагу. Гэта тая прастора, которая неабходна для нас, каб евангелізаваць, каб паказаць Божае святло. Калі апошні раз, трымаючы ў руках свой телефон, смартфон, я камусьці напісаў пра Пана Бога. Калі даў сведчанне, колькі там гэтых смеццяў мы паўтараем, прынімаем, а гэта ж цудоўная магчымасць, каб сапраўды сведчыць пра Пана Бога. Ці я хачу, ці не баюся. Свет чакае нашага сведчання. Менавіта там, дзе мы кожны дзень прабываем і вельмі доўга прабываем. На працы, ва універсітэце, ў школе, у інтэрнэце, як мы пісалі, у грамадскім жыцці. Асабліва сёння, калі многія людзі страцілі давер да інстытуту касцёла. Калі кажуць «Богу так», касцёлу «не». Яны шукаюць жывога касцёла, людзей, которые жывуць па-божаму. Чалавек можа, як мы казалі, забыць пропаведь, казанне, але ён доўга памятае сустрэчу з чалавекам, які сапраўды жыве верай. Гэта тое, чаго мы сёння хочам навучыцца аднавіць, і аб сілы на гэта хочам папрасіць. Трэба быць мужным. Сапраўды. Добра гэта ведаем, што не заўсёды лёгка сведчыць. Сучасны свет не заўсёды разумее Евангелля. Часам веру высмейваюць, часам крытыкуюць. Часам чалавек баіцца быць іншым. Я не хачу быць іншым, хачу быць як усе. Калі ўсе не вераць і жывуць без Бога, ну то гэта таксама і мяне ўцягвае. Але Езус кажа, не бойцеся. Не бойцеся, вы з'яўляецеся святлом. Павер у гэтае святло. Адкрый у сабе гэтае святло. І жыві Евангелем, жыві любоўю, жыві Хрыстом. Шмат разоў гэтыя словы паўтараў святы папа Ян Павел II. Не бойцеся адкрыць сэрцы для Хрыста. Сапраўднае сведчанне патрабуе мужнасці.
І гэтую мужнасць дае нам Бог, калі мы молімся, калі мы запрашаем Духа Святого, як Езус кажа, калі самі не ведаеце, як сказаць што, не выдумвайце, прасіце Божага Духа, і Ён вам дапаможа. Сёння ж свет не патрабуе агрэсіі, каб адстайваць сваю веру, свае прынцыпы. Свет не патрабуе таксама фанатызму, бо гэта горшыць, але менавіта мужнасці жыцця у праўдзе Евангелля. Калі паглядзім на гісторыю нашага касцёла, убачым дзіўную рэч. Найбольшыя перамены адбыліся не праз уладу, не праз іерархію касцёла, не праз грошы, не праз розныя інтрыгі палітычныя. Іх прыносілі святыя. І сёння, калі ўжо падчас апошняй канферэнцыі прыглядаемся святому Францішку, так было і тады, калі ён быў Богам пакліканы. Святы Францішак, святая Тэрэса з Калькуты, святы Ян Павел II, святы Максіміліян Марія Кольба і іншыя святыя. Яны не мелі вялікіх рэсурсаў. Па-людску сказаць можна, што ніякіх рэсурсаў не мелі, але мелі Бога. І гэтага было дастаткова. Што значыць быць сведкам сёння? Гэта не абазначае рабіць нешта надзвычайнае. Гледзячы на святога Францішка, чарговы раз гэта сабе ўсведамляем і паўтараем. Часта сведчанне пачынаецца з простых рэчаў. Сумленна працаваць, гаварыць праўду, умець прабачаць, дапамагаць слабым, маліцца, быць верным свайму пакліканню. Сумленна працаваць, гаварыць праўду, умець прабачаць, дапамагаць слабым, маліцца, быць верным свайму пакліканню. Гэта можа гучаць, як нашая праграма новага жыцця, поўнага жыцця, жыцця Божай ласкай. Святасць не пачынаецца з вялікіх подзвігаў. Святасць пачынаецца з вернасці ў дробязях. Дарагія браты і сёстры, калі Хрыстус сказаў святому Францішку: «Ідзі, адбудуй мой касцёл», Ён запрасіў яго стаць жывым сведкам Евангелля. Тое самае Пан кажа сёння кожнаму з нас. Свет не чакае ад нас дасканаласці, свет чакае ад нас сапраўднасці. Свет не чакае ад нас дасканаласці, але свет чакае ад нас сапраўднасці. Сапраўднасці веры, адназначнасці слоў і жыцця і жэстаў. Не ўсе стануць вялікімі прапаведнікамі, не ўсе напішуць кнігі, не ўсе будуць выступаць перад тысячамі людзей, але кожны можа быць святлом для тых, каго Бог паставіў побач. І калі мы будзем жыць Евангелем, касцёл будзе аднаўляцца. Бо сапраўдная адбудова касцёла заўсёды пачынаецца са святасці жыцця яго дзяцей. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў нам: «Вы святло свету». Дай нам мужнасць сведчыць пра Цябе, не толькі словамі, але перадусім сваім жыццём. Навучы нас быць знакам Тваёй любові у нашых сем'ях, у парафіях, на працы і ў грамадстве. Няхай людзі, сустракаючы нас, бачаць не нас саміх, але Цябе. Учыні нас сапраўднымі сведкамі Евангелля, учыні нас прыладамі Твайго супакою і жывымі камянямі Твайго святога касцёла, дзе Ты жывеш і валадарыш праз усе вякі вечныя. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому.